Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І ў мінулым выпуску я вам абяцала, што гэты выпуск будзе прысвечаны Эндзі Уіру і ягонай кнізе Project Hail Mary і яе аднайменнай экранізацыі, але нечакана ў нашыя планы Абяцанкі, як заўсёды, цацанкі. Так. І ў цацанкі, нашыя нічога, планы ніхто нічога не стрымлівае, вось такія вы ўсе дзеўкі, вось так. А нам з гэтым жыць, не дзеўкам. Давай. это зараз з мізагініі пачаўся гэты выпуск. Окей, мне падабаецца гэты пачатак. Дык вось у нашы планы ўварваўся Сярожа, а таксама Яўген, які стаў спонсарам сённяшняга выпуска. Дзякуючы Яўгену Уварваўся Сярожа Шупа, даруй ажно спадар два Сяргей. сярожы. Два сярожы ўварваліся, матырка і Шупа ўварваліся ў гэты падкаст, у вашыя вушы. А ты калі сустракаешся са спадаром Сяргеем Шупам, ты можаш яго назваць вось прама ў вочы Сярожа? Ну, мабыць, не, Сярожа ў маім жыцці толькі адзін. Усе астатнія Сяргей. А калі раптам я цябе Сяргеем назову, ты падумаеш, што я на цябе злая? Як у дзяцінстве, калі маці цябе называла поўным іменем, і ты такі, ну всё, мне кабзда. Не, я хутчэй падумаю, што гэта нейкі падкол ад цябе, а калі мама да мяне звяртаецца Сяргей, назаўсёды так: Сяргей! Ну і все, і пасля гэтага цябе не чакае нічога добрага, то карэмнем Нічога добрага, там заўсёды, калі Сяргей, то з вось такой вось інтанацыяй. Узыходзячай. Ну добра, Ну, не будзем канешне, называць цябе канешне. Сяргей. Сяргей! Сёння мы падзякуем Яўгену, які стаў спонсарам гэтага выпуску і, можна сказаць, у нейкай ступені, у пазітыўнай ступені, прымусіў нас чытаць гэтыя кнігі, да якіх мы хутчэй за ўсё б дайшлі, але дайшлі не хутка, нават нягледзячы на тое, што ўсе іх навокал чытаюць, абмяркоўваюць, а мы такія з Сярожам трошкі нішавыя. Не хочам быць у трендзе. Ну так, я б хутчэй за ўсё дайшоў бы да гэтых гэтых кніжак калі-небудзь увосень, калі дні робяцца крацейшыя, а ночы даўжэйшыя, калі можна вечар больш правесці з кнігай. Але тут менавіта падкаст Танягош, твой падкаст і наша вось гэта падкаст Танягош трошкі па-іншаму спрацавала, і таму неяк дайшлі хутчэй. Вось мы як тут. бы Дзякуй табе, спадар Яўгений, за тое, што ты нам падсунуў гэтую кніжку, гэтыя кніжкі. Не тое, каб яна была схаваная. Але я крыху забегаю наперад. Сёння, так доўга падводзім да таго, што сёння мы пагаворым з вамі пра дзве часткі з тэтралогіі, першую і другую кнігу тэтралогіі пад назвай «Сільварэрум», якую напісала Крысціна Сабаляўскайце. Гэта літоўская аўтарка, і яна напісала кнігі, 4 штукі, тэтралогія, гэта 4 кнігі, калі раптам. А на беларускую мову пераклаў? Сярожа Шупа, як мы ўжо высветлілі. Вось і я вось. назвала яго Сярож. Таму рыхтуйся, хутка да цябе пасыпляцца якія-небудзь там словы, як ты магла так, па-небрацкі. Ладно, все, забудзем, а то мы з гэтай тэмы не злезем дакладна. Мы гаворым сёння пра першыя дзве кнігі гэтай тэтралогіі. Чаму менавіта так? Будзе выпуск яшчэ і пра наступныя дзве, але рэч у тым, што першыя дзве кнігі так неяк атрымалася, што яны настолькі моцна звязаныя паміж сабой, што, прачытаўшы першую, вы дакладна не зможаце проста, ну окей, я прачытаў кнігу, ну ёсць другая кніга, ну ладно, пайду паем. Не, вам захочацца узяць у рукі адразу другую, але пасля другой ужо нейкае такое больш-менш спакой наступае і можна зрабіць перапыначак. Таму першыя дзве кнігі, якія лепш... Я тут з табой крыху не пагаджуся, бо калі ты прачытаў першую кніжку і ты не ведаеш, што, напрыклад, ёсць другі том, працяг гісторыі, то ты, у прынцыпе, зможаш вельмі спакойна дажыць свой век і памерці легче надзець на сябе, як там драўляны гарнітур. Не ведаю, мы ў дзяцінстве казалі легче ў пенал. Я не ведаю, чаму пенал. Дарэчы, у дзяцінстве вы казалі сцёрка ці сцірка? Літаральна некалькі дзён таму на квізе, калі нам трэба было напісаць адказ, каманда падзялілася на 3 лагеры. На сцёрку, сцірку і ласцік. У маім дзяцінстве была сцірка. Ніякіх сцёрак не было. Ласцік быў дзесьці ў літаратуры пра савецкіх школьнікаў. То бок мы ведалі пра існаванне слова ласцік, але мы карысталіся словам сцірка. Таму што слова сціраць было, і не было слова сцёраць ці штосьці яшчэ. А як у цябе? У нас была заўсёды сцёрка, і трэба было сцёрці. Сцёрці, ну ясна. Ну, у вас хаця б лагічна. Ну, я не ведаю. Ладно, а на чым мы там увогуле, пра што мы гаварылі? Ты гаварыў пра тое, што можна спакойна прачытаць першую кніжку, не ведаючы пра існаванне другой, і жыць сабе далей.
Так, і вось я б не сказаў бы, што яны вельмі такія, як это сказаць, знітаваныя вось гэтыя Ну два там тамы няма адзін з адным. кліфхенгера. Так, там, ведаеш, у першым томе гісторыя заканчваецца. Так. Але калі, ведаеш, я калі чытаў трэцюю частку ўжо пасля другой, у мяне ў галаву вось цяперака ў галаве ўся вось гэтая гісторыя яна складаецца менавіта з дзвюх частак. Бо яна неяк так, ведаеш, лагічна завершаная. Там некалі ў пачатку першага тома нарадзілася, скажем так, галоўная гераіня Уршуля Нарвойшава. І ў канцы другога тома яна памірае. І вось гэта менавіта адзін чалавечы лёс, ён як бы такой рамкай служыць абсалютна рамкай для вось гэтых усіх дзвюх частак. Вось гэта я вяду да таго, што калі я чытаў другі том, у мяне абсалютна не ўзнікала ніякай думкі, што гэта можа ўспрымацца як нешта цэльнае з першым томам. Так, ты другі том, табе лепей другі том чытаць ужо, калі ты ведаеш пра ўсё, што адбылася ў першым томе, але яно ўсё адно падчас чытання яно ўспрымалася як нешта такое асобнае. Там сапраўды асобная гісторыя, асобныя героі, апрача адной гераіні. І ты неяк вось прынамсі я ўспрымаў гэта як дзве асобныя кніжкі. Паўтаруся, успрыманне як гэта цэласнай поўнай гісторыі, рамачнай, зацыкленай, не зацыкленай, а завершанай. Яно пачало ў мяне ўзнікаць толькі калі я чытаў трэці том. Але ў мяне ёсць аўтарытэт перакладчыка, які заўжды, прадаючы гэтую кніжку на розных кірмашах, расказваў людзям, што адна не прадаецца, трэба браць толькі ў камплекце з другой, інакш вы потым валасы сабе павырываеце ад суму за тое, што не купілі адразу другую, і плачуць людзі, начамі не спяць, і вось гэта вось усё. Ну, у мяне так не было, але я разумею. Я з ім цалкам пагаджуся, але гэта звязана не сюжэтна. Гэта звязана з тым, што ты прывыкаеш да вось гэтага аповеду. Ты прывыкаеш так, я ж кажу, кліфхенгера няма, проста табе хочацца бачыць гэтых людзей зноў. У другім томе іх няма. Ты знаёмішся з сям'ёй, і табе хочацца, там даведацца, якія там далей шуры-муры былі. І табе, прынамсі мне хочацца чытаць далей вось гэты тэкст, так, як ён напісаны па-беларуску, так, як ён, колькі ў яго ўсяго напіхана. Мне вельмі падабаецца барахтацца ў гэтым тэксце, і мне вось хацелася перажыць вось гэты экспірыенс, гэты досвед яшчэ раз. Вось да чаго я вяду. І таму для мяне вось другі том, я ж кажу, ён чыста сюжэтна, ён мяне так не цягнуў. Вось мяне цягнула вось тая вось гэта плынь аповеду, якая закладзена ў сам вось гэта вось з якой манерай напісана это ўсё. Але мы ж тут штосьці, мне здаецца, ўсё наперад збегаем. Вось варта, канешне, там расказаць, пра што ўрэшце гэтая кніжка. Вось, херава туча дысклеймераў, людзі добрыя, калі вам не... Это называецца дыгрэсія. Дыгрэсія. У польскіх падкастах звычайна кажуць, што гэта была хвілінка дыгрэсіі, а зараз мы пераходзім ужо да самога падкаста. Дэгрэсіруем мы з табой, дэградуем. Так, дэгрэсіруем. Хвілінка дэградацыі. Мы тут будзем спойлерыць як хочам і дзе хочам, калі вам штосьці паважаны слухачы... Спойлер, коцік памёр. Можете далей не слухаць. Коцік здох, я нават скажу, адразу на першай старонцы. Калі вам нешта не падабаецца, то кідайце слухаць цяперака, бо далей пойдзе разврат і похаць. Менавіта. Спойлерская разврат і похаць. Давай, пачынай, потым я буду цябе перабіваць і казаць, што ўсё было зусім не так. Я хочу яшчэ маленькі дысклеймер, таму што звычайна гэтую кнігу раяць, прапагандуюць як гістарычны раман. Ты можаш сказаць, што гэта гістарычны раман? Часткова. Я просто хачу для людзей, якія ненавідзяць гістарычныя раманы і лічаць, што гэта нешта нуднае і складанае, сказаць, што не зацыклівайцеся на гэтым словазлучэнні гістарычны раман. Таму што насамрэч, падзеі тут адбываюцца ў пэўную гістарычную эпоху. Гэта гістарычная эпоха апісваецца даволі падрабязна, з усімі яе дэталямі, нюансамі, але
для таго, каб назваць раман гістарычным раманам, нам недастаткова аднаго таго факта, што падзеі адбываюцца ў пэўную гістарычную эпоху, якая адрозная ад той эпохі, у якой твор напісаны. Аўтарка 21 стагоддзя піша пра там 16, 17, 18 і гэтак далей. Абсалютна забываем пра тое, што гэта гістарычны раман і чытаем гэта як класную мастацкую кніжку. Все, дысклеймер скончаны. Гэта для тых, хто проста баіцца, што ой, гістарычны раман, это же нудоце, як я гэта прачытаю, прачытайце. Гэта ведаеш, гэта тут склалася такая падобная гісторыя, як увага з гульнёй тронаў, асабліва з першай часткай. Ты гульню тронаў чытаеш як такі сабе гістарычны вострасюжэтны раман, без ніякага там чараўніцтва, без ніякія чары памагіце, і толькі там на апошніх старонках з'яўляюцца цмокі. І тут таксама штосьці падобнае ты чытаеш... Што табе не гістарычнага ў цмоках? Маеш нешта супраць цмокаў? Ты лепельскі. Лепельскі цмок. Не, тут чытаеш як такую сабе гісторыю побытавасці, як людзі вось жылі у канцы 17 стагоддзя плюс-мінус на нашых землях, крыху, канешне, у паўночны бок гэта ўсё забіраецца. Але тут няма вось гэтага... Ведаеш, калі чытаеш падручнікі па гісторыі, вось табе там закідваюць датамі, ўсё такое. Пасля вось гэтай кніжкі, гэта абсалютна не гістарычны раман, як ты сказала, пасля гэтай кніжкі вельмі хочацца пачытаць чого-небудзь такое гістарычнага, што ж там адбывалася, на якім вось фоне ўсё вось гэтыя падзеі адбываюцца. Бо кніжка пачынаецца акурат з таго, што сям'я, галоўныя героі, гэта сям'я па прозвішчы Нарвойшы. Зараз у мяне тут нават усё запісана, як дрэва намаляваў сабе. Не, дрэва не маляваў, я маляваў вось такое, хто кім каму адносіцца. Галоўныя героі гэта проста сям'я, бацьку завуць Ян Мацей Нарвойш, жонку яго завуць Альжбета, але Альжбета там фігуруе, у самым пачатку трошкі, але далей, калі ўспамінаецца, то ў асноўным ўспамінаецца Ян Мацей. І ў Яна Мацея з ягонай жонкай ёсць двое дзяцей, яны блізняты, як у гульні тронаў. Але там такое паскудства няма, як было ў гісторыі Марціна. І ўсё пачынаецца з такога цудоўнага месца, калі вось гэтыя дзеці, іхныя Казімір Нарвойш і Уршуля Нарвойшава у дзяцінстве вырашылі адкапаць кота. Кот здох, як мы ўжо сказалі у самым пачатку, на першых старонках. Прайшло 10 дзён, кота пахавалі, прайшло 10 дзён, і яны вырашылі яго адкапаць і паглядзець, што ж з гэтым котом адбываецца. Звычайнае дзіцячае вось гэта імкненне даследаваць, чым яшчэ дзецям займацца ў 17 стагоддзі? Не ведаю, не жыла, таму падазраю, што цікавей за гэты занятак не было. Лара Крофт расхіхільніца катовых грабніц. Я нават сабе гэты эпізод, таму што гэта быў першы эпізод, які я пачала зачытваць усім навокал, як прыклад таго, наколькі цудоўна напісаная гэтая кніга. Гэта быў момант, зараз я знайду. Ачомаўшыся, Казімір адчуў, што пабачанае толькі што відовішча – гэта сапраўдная нагода, каб па-мужчынску вылаяцца, і гучна сказаў «гаўно». Мне здаецца, што мог бы і неяк пажорстче, ладно. Праўда, ціха падумаў, што яшчэ калі бацька расказваў пра кровазвароты клапаны, ён так і падазраваў, што няма ніякага кашэчага раю і што пасля смерці ўсё к чорту гніе і зжыраецца чарвякамі. Янелес вырашыў мужчынскасці не саступаць на рвайшонку, а можа нават і перасягнуць яго, таму яшчэ гучней сказаў «Отжа, курва, кот». А сам цішком адчуў гонар за тое, што адзін з траіх не разгубіўся, адразу пачаў дзейнічаць і зараз жа закапаў усё гэтае паскудства родам з пекла. Уршуля больш ніякіх лаянак не ведала і страшна саромілася, што яе званітавала. Такая романтыка адразу пачынаем твор з смерцю. Гэта насамрэч таксама важна для кампазіцыі. І гэта вельмі здораўскі. У мяне проста гэтая кніжка, першая тамы, зараз на працы пайшлі па руках. Здаецца, чалавек 5 ужо прачытала, і наступныя людзі таксама хочуць яшчэ пачытаць. І гэта дзіва для кніжкі, напісанай так, напісанай на тарашкевіцы, не спыняе людзей, беруць і чытаюць людзі збольшак, вядома, рускамоўныя, але і усе як адзін успамінаюць, адразу кажуць пра
вось гэтыя першыя там колькі 20 сторонок эпізод з котом, ай-яй-ёй. Так, мне, дарэчы, перакладчык Лявон Баршэўскі таксама расказваў, што ягоны асобнік у чарзе там у людзей і ўсе чытаюць. Мой асобнік пакуль што ў мяне ніхто не прасіў, і я думаю, Таму што са што мной не так. Таму што ты жадзіна говядзіна. Так у мяне ніхто і не пытаўся нават. Якщо що, так пытайцеся, калі вы ў Таму што Варшаве, ўсе дам ведаюць, пачытаць. таму што ўсе ведаюць, што табе это улом. Ну, няхай Карацей, будзе так. вось гэта ўсё відовішча, вось гэтае паскудства, ну вы можете сабе ўявіць. Каток залаты лабок, который ўжо коцік зомбі, яго убачылі дзеці, колькі ім там па 10 гадкоў было ці колькі. І гэтае відовішча настолькі іх узрушыла, асабліва гэта відовішча ўзрушыла малую Уршулю. Дзеўка малая, пабачыўшы гэта, вырашыла ніколі не паміраць, а каб ей ніколі не памерці ў 17 стагоддзі, ёй трэба зрабіцца святой. І яна задалася гэтай ідэяй і пачала рабіць усё, каб гэтай святой задзелацца. Для пачатку пайшла ў манастыр. Дарэчы, у мяне калі я чытаў гэтую кніжку, мне сябры на 2 тыдні далі кошку глядзець. І я не памятаю, як гэтую кошку звалі, я адразу забыў, як яе звалі, і я пачаў зваць Уршуляй. Вось пад канец другога тыдня яна ўжо ўсё адзывалася на Пад канец Уршулю. другога тыдня жыцця з табой яна сышла ў манастыр. Ну, я не ведаю, дзе яна цяперака, магчыма, святая Магчыма, варта ўзнеслася на пашукаць нябёсы. яе ў касцёле святых Сымона і Алены. У касцёле святой Уршулі цяперака ўжо трэба шукаць. Вось, і яна вырашыла забацацца святой і сказала бацькам: рабяты, рыхтуйце мяне, я пайду ў манастыр. І ўся вось увесь першы том, ён акурат і круціцца вакол вось гэтай экспазіцыі. Дзеўка вырашыла пайсці ў манастыр, яна прабыла там пэўны час, і яна зразумела, што манастыр гэта абсалютна ні разу не ейная справа. І гісторыя вядзецца далей пра тое, як яна з гэтага манастыра выбіралася. Законным, незаконным шляхам, ну, пра гэта, канешне, мы даведваемся ў канцы. А таксама у нас ёсць хлопчык, якога гэтая смерць кота, можна сказаць, нейкім чынам закранула, і Казімір, ён хутчэй у адрозненне ад Уршулі, якая ў яе была мэта, яна не бачыла перашкоду. А ён, наадварот, упаў нейкае такое трохі здрэнцвенне, ён не апраўдаў надзеі сваіх бацькоў, у яго там нешта ўсё не атрымліваўся, ён дзесьці там на ўзбочыне жыцця, аказваецца, ён... Я б не сказаў бы вось так катэгарычна, што ў яго там усё змянілася. Казімір быў просто звычайна вось для таго часу, для канца 17 стагоддзя, вось такі вось хлопец-шляхцюк, у которага жыццё было роўнае. Вось як ты можаш сабе уявіць вось жыццё такіх дзяцей, вось яно такім чынам і ішло. Нічога там такога звышнатуральнага не было. Звышнатуральнае, вядома, да гэтага імкнулася Уршуля. У яго лёс склаўся абсалютна вось па ўжо праторанай сцежачцы, которой ўжо хадзілі шмат шляхцюкоў вось такіх да яго. Але тое, што ў яго было пэўнае расчараванне ў жыцці, гэта, вядома, факт. І пра гэта, чаму вось гэтае расчараванне ў яго было, пра гэта мы даведваемся толькі ўжо ў другім томе. Пра гэта аўтарка расказвае. Расчараванне ў яго вялося ад таго, пра што, напрыклад, у Расіі зараз забаронена расказваць. Але мы не ў Расіі, таму... Хлопчык заглядываўся не на дзевачак, не на дзяўчат, а на асоб ягонага полу. І вось ён вось гэта ўсё, як-то латэнтнае гейства ў сабе, ён субліміраваў як мог, і ён прытрымліваў як мог. Каб гэта, калі і паказваць, то паказваць не на сваёй зямельцы роднай, а дзе-небудзь там у ад'ездзе. Таму што ўсё ж такі на дварэ 17 стагоддзе. Так, каб пра гэта ніхто нічога не даведаўся. І, гэта, паўтаруся, гэта будзе вядома толькі ў другім томе, а ўвесь першы том ты чытаеш з такім вось выразам твару: чувак, што з табой не тое? Вось ты паводзішся сябе чытаючы потым такі: як нармальна. Ясна. І такі складаеш: ўсё зразумела. І вось вельмі потым будзе прыкольна чытануць, як ён это. Гэта не тое, што вось ведаеш, як Дамблдор. Такое адчуванне, што вось як яе завуць. Джоан Роулінг просто так сказанула, типа, вось
Дамблдор гей Ну, і хутчэй жывіце за з ўсё, так і гэтым, было. так? Ну, але ж пра гэта, ведаеш, у кніжцы абсалютна ніякага ні намёку у кніжках, ні намёку, ні абсалютна нічога. Тут жа ж, ведаеш, вельмі цікава, проста будзе потым перачытаць, паглядзець, бо ведаючы ўсю вось гэтую інфармацыю, што тут да чаго, зразумець, чаму гэта вось менавіта так. Ну, бачыць усе вось гэтыя адсылачкі. А так, скажем так, аўтарка Крысціна Сабаўлюскайце, яна вельмі па-майстарску гэта ўсё Выпісвае прыкрывае, персанажаў, так. а яна гэта ўсё прыкрывае, яна, як это, слова вылецела з галавы. Скажы па-нямецку, ўсё роўно я не зразумею. Тарнен. Тарнен. Вось. Sorry, I don't understand. Ну, калі ваенныя камуфляж Маскіруе? апранаюць, вось маскіруе. Яна гэта ўсё вельмі па-майстэрску маскіруе, і гэта ўсё, ну, ведаеш, за сваёй вось гэтай вот шматслоўнасцю ты заўсёды думаеш, што, тут можа быць схавана вось нешта іншае, нешта яшчэ. І гэта, ведаеш, быць такім падманутым мне вельмі спадабалася. А яшчэ, раз ужо мы гаворым пра сюжэт, варта згадаць, чаму наогул кніжка так называецца, што такое сільварэrum. Сільварэrum у перакладзе з лацінскай мовы гэта лёс рэчаў. Гэта такая рукапісная кніга, якую ў тыя часы пісалі прадстаўнікі вось такіх розных сем'яў. Гэта гісторыя сям'і. Не ведаю, не радавод, а хутчэй як это назваць, летапіс, хроніка жыцця сям'і. І Я ў вось пэўны момант стаў чытаць лес рэчаў, а не лёс рэчаў. Ну ладно. чакай, можа, лес рэчаў? Та-та-та-та. Лес рэчаў, а я ўвесь час чытала лёс. Вось, а я ведаю, вось бачыш, як я па-майстэрску-то падсунуў табе, што гэта ўсё ж такі лес рэчаў. Тады ўсё згубіла усялякі сэнс. Ну ладно, окей, добра, лес рэчаў. Ну і вось гэты Ян Мацей Нарвойш, ён вядзе такую рукапісную кнігу сваёй сям'і, ён расказвае пра гістарычныя нейкія падзеі, пра хто нарадзіўся, хто памёр, нейкія ўспаміны, вось гэта вось усё. І звычайна вось такія кнігі яны пісаліся, складаліся літаральна з усяго, што можна было, ўсё, што навокал сям'і, ўсё, што ўнутры сям'і, кантэкст гістарычны і гэтак далей. Усё, што галава сям'і, альбо той, хто складае гэтую кніжку, усё, што ён паліча вартым запісаць, усё туды запісвалася. Рэцэпты нават, там, не ведаю, вершы, складанкі, там спісы падарункаў. Спісы падарункаў з нагоды там смерці сваёй дачкі Магдалены, так, Ганна Магдалена там у самым пачатку памірае, яшчэ і там колькі 3 месяцы споўнілася, ну зусім малы. Таксама ён там нешта там запісваў, штосьці такое вершаванае. Абсалютна, што як паэт бачыць, так ён і піша. Таму тут кніжка такая вельмі цікавая, але разабрацца чорт яго ведае як. Вось, таму што запісвалася, як душа клалася. Ну так, але для яго гэта была нейкая пэўнай ступені тэрапеўтычная штука. Наогул заўжды пісанне і всякія дзённікі і рэчы такога кшталту для чалавека вельмі тэрапеўтычныя. Мне здаецца, што у тым ліку і неяк лягчэй рабілася Яну Мацею на душы, калі ён гэта рабіў. Хоць падзеі вакол іх сям'і адбываліся не вельмі, скажем так, чаму яны наогул, дзе мы іх бачым у пачатку твора, у мельконтах, гэта такі як бы маёнтак, у якім яны схаваліся пасля таго, як разрабавалі Вільню, і цяпер сям'я вось ад гэтага ўсяго ачуньвае і гэтак далей. Ну і карацей, малая Уршуля пастанавіла быць святой, а Казіміру лёс склаўся так, што яму трэба пайсці вучыцца. І бацькі вырашылі забіць зайца адным стрэлам. Яны паехалі ў Вільню, дзе пачалі наглядаць для Уршулі манастыр, куды б яна магла пайсці, дзе б яна магла стаць нявестай Хрыстовай. Вось. І паралельна знайсці для Казіміра вучэльню, што там універсітэт, хаця які яшчэ пакуль што універсітэт, там можа, не універсітэт тады ўжо быў. Так, там уже ж быў універсітэт. Ну, паралельна прыстроіць і сына, і дачку. Яны прыязджаюць да свайго сябра, да немчыка аднаго, который у пэўны час пераехаў жыць сюды, у Вільню, са сваёй жонкай. Ён жонку вельмі любіў, вельмі ёй даражыў.
але там прайшла вось гэта казакі праехалі. Вось гэта Так. той момант, который хочацца просто вось у нейкіх гістарычных дапаможніках паглядзець, што ж там адбывалася. Так, это Я, рабаванне канешне, вільні казакамі там падчас вайны, і там Мгм. проста знішчаная вільня. І у гэты час, калі казакі там рабавалі, знікла жонка вось гэтая немца. Я не памятаю ягонае прозвішча, калі ты можаш сказаць, кажы. Я абсалютна не запамінаю імёны. Ну вось Не мой я моцны запісаў бок. сабе толькі вось выключна тыя, которые там да сям'і адносяцца. Ну і так яшчэ пару іншых, але вось гэтага немца я забыў запісаць, таму я цяперака нават і не прыгадаю, як ягонае было прозвішча. Яны спыняюцца ў гэтага немчыка, вырашаюць свае справы, і паралельна тут уключаецца ў аповед яшчэ адзін герой, Ян Кірдзей, Біронт. Біронт, Ян Кірдзей Біронт. Ян Кірдзей гэта і першае, другое імя, а Біронт гэта прозвішча. Ці я памыляюся, ці гэта ўсё рэзка цяперака можа аказацца іначай? Не, мне здаецца, што гэта двайное імя, як Ян Мацей Нарвойш, так і Вось. тут некая рыфма адбываецца. У Яна Кірдзея таксама вельмі такі цікавы і вельмі жорсткі лёс. Калі казакі ўварваліся ў горад, яны забілі ўсю ягоную сям'ю, прычым на вачах у яго. Ён усё гэта бачыў. Гэта першае. А другое, у яго там застаўся дзядзька, па-мойму, ці хтосьці з родных, которые заключылі дамову з нейкімі адвакацкіх спраў майстрамі, што пакуль вось гэты Ян Кірдзей яшчэ не паўнагадовы, то яны будуць распараджацца ягонай маёмасцю. А ягоныя бацькі былі вельмі багатыя, просто ну вось трындосакі яны былі багатыя, але будучы яшчэ малым дзіцёнкам, Ян Кірдзей ён здолеў убачыць увесь гэтую хітрую задуму сваіх гэтых падступных сваякоў. Ён іх рассакрэціў сам для сябе. Ён нікуды не пайшоў, але ён просто пачаў выкарыстоўваць гэта ў сваіх мэтах. І ён зрабіўся вельмі хітры, вельмі дальнабачлівы, і, скажем так, ён адсочваў крокі розных людзей нашмат далёка ўперад. І ён мог шмат чаго прадбачыць, і, вядома, мог тады прыняць нейкія меры, каб супрацьстаяць сваім гэтым дзе ворагам, дзе сябрам дапамагчы і гэтак далей. Вось такая асоба таксама склалася. Яго вельмі класна апісвае аўтарка, ён суперхарызматычны. І вось гэта хіба адзін з самых яркіх персанажаў гэтай кнігі, хоць нельга назваць яго галоўным, таму што, як мы ўжо казалі, мабыць, галоўная ўсё ж такі сям'я. Дарэчы, я ўспомніла, гэтую кнігу можна назваць сямейнай сагай. Вось пад соусам сямейнай сагі яе маркетынгава лепш прадаваць, чым пад соусам гістарычнага раману, таму што сямейная сага гэта такі жанр, які у літаратуры апошнія 5-7 гадоў просто квітнее. Я вельмі люблю сямейныя сагі, я вельмі люблю гісторыі пра дысфункцыянальныя сем'і, і гэта тое, што вельмі добра прадаецца нашмат лепш, чым гістарычныя раманы. Так што, калі што, гэта сямейная сага. Дык вось, Біронт, ён суперхарызматычны, ён такі трохі бунтар, геданіст, ён ведае, як атрымліваецца асалоду ад жыцця, ён ведае, чаго хоча, і як гэтага дасягнуць. Таму я думаю, што акурат гэта яму дапамагло вось ва ўсіх гэтых махінацыях, якія ты апісаў раней. Але разам з тым, такі яркі персанаж. Але ён вельмі разумны, ён вельмі прасунуты ў навуцы, ён шмат у чым разбіраецца, у яго вельмі востры розум. Трэба сказаць, што ён, калі вучыўся ва ўніверсітэце, пісаў нейкую супер-пупер крутую працу, але гэтую працу ў яго, вядома, там скралі. Таксама тут аўтарка закранае пытанне плагіяту, але на ягоным гэтым этапе жыцця для яго тое, што ў яго скралі ягоную працу, было абсалютна неважным. Пра гэта вы дазнаецеся ўжо дакладна, калі прачытаеце кніжку. Гэта не такое, пакуль што не сюжэтабудаўнічы элемент, але ён там прысутнічае. Гэты чалавек, который, калі б ён пайшоў у навуку, ён бы гэтую навуку будаваў, ён бы выбудоўваў, і калі б ён застаўся ў навуцы, магчыма, мы б там ведалі пра нейкага там Біронта, который там нешта там адкрыў што-небудзь, так. Нешта там зрабіў вельмі такое, аля типа які-небудзь, я не ведаю, пеніцылін ці што-небудзь такое. І вось гэтага, і там вось адбываецца такі момант, калі Уршулю здалі ў манастыр,
Бацькі яшчэ Так. крыху засталіся ў Вільні, Казімір там застаўся і Казімір ішоў па вуліцы, там быў такі эпізод. Казімір ішоў па вуліцы, ён сустрэў акурат вось гэта Яна Кірдзея. Ён пабачыўся з ім яшчэ раней. Але вось і менавіта так вось сустрэча здароў з ім здарылася, калі ён ішоў па вуліцы, і акурат у гэты момант ішла сутычка студэнтаў у віленскіх. І Ян Кірдзей, калі ён будучы ўжо студэнтам Віленскага універсітэта, ён таксама ўдзельнічаў у той сутычцы, і у гэтую сутычку зацягнула таксама і Казіміра. І Казімір выступіў на баку Беронта і получыў люлей вельмі моцных, так што яго там просто сцюдзёны труп амаль што памерлы, як тога ката дацягнулі да бацькоў, да тога немчыка, дзе бацькі тусавалі. І Беронт, ён, канешне, такі сумленны хлопец, на наступны дзень прыйшоў там справіцца аб здароўі, Павініцца трошкі, так. Як там той хлопчык, можа, ён ужо не жывы, ну неяк так, яго трошкі грызла да коры сумлення. І яны сябраваліся з гэтым, ён сябраваўся з сям'ёй і з немчыкам таксама. Ён стал вхож в эту сям'ю. Паралельна расказваецца яшчэ побыт Уршулі, як яна там у манастыры, як яна там прыжывалася. З кім яна пасябравала і што ёй не падабалася. І калі вось ужо, а там як гэты абрад, калі яна станавілася нявестай божанькі, як он там называўся, там нейкае лацінскае слово, да, якое на беларускую манеру вельмі прыгожае называлася. Я дакладна не памятаю, дакладна не біжмаванне, ні што такое іншае. Карацей, калі Уршуля павінна была ўступіць ужо у манахіні, яна заднікам свайго мозгу, яна зразумела, што як бы што-то тут не так, і што-то яна зрабіла что-то тут не так, штосьці мне тут не падабаецца, можа мне не ўступаць у гэтую галантэрэю, але ужо шлях пройдзены, пагатоў вось гэта настаятелька. Чакай, ёсць слова аблучаны, урачысты абрад, падчас якога навіцыянты або навіцыянткі ўпершыню надзяваюць манаскае ўбранне і пасля абавязаныя хадзіць толькі ў ім. Аблучаны. Я думала, там лацінскае слово. Але у гульню ўступіла настаятелька гэтага манастыра. Яна зразумела, што яна цяперака атрымае вельмі крутыя бабкі. І таму мне вось гэтую Уршулю трэба не ўпусціць. І яна даводзіць да таго, што ўсё ж такі вось гэтую Уршулю аблучылі, то бок яна стала манашкай. Але акурат падчас гэтага абраду, то там прысутнічала ўся сям'я, і таксама на гэты абрад запрасілі Яна Кірдзея Беронта. Вось ён сядзеў побач з Казімірам падчас гэтага абраду, і вось гэтая Уршуля ўвайшла ў такі прыгожай сукенцы. І вось Уршуля і вось гэта Ян Кірдзей перазірнуліся, і як бы у Уршулі ўзнікла яшчэ большая прычына не выступаць у гэту галантэрэю. І ведаеш, мне нават падаецца, што магчыма, ён это не тое, што гэта было каханне з першага позірку. Магчыма, для яе ён проста стаў такой зачэпкай яшчэ адной, каб яе штосьці адтуль выцягнула. То бок так у яе, як бы ёй проста не падабалася ўся гэтая задума, якую яна сама сабе прыдумала, а тут у яе з'явілася мэта умоўна. Так, гэта проста вось як это кропка кіпення ўжо як бы дайшла да таго, што вось і Беронт вось ён акурат вось трапіў своечасова. Своечасова, гэта як гэта называецца? Это не кропка біфуркацыі, а там калі вось мы пераходзім у нейкую кропка незвароту. Вось штосьці такое, але там было нейкае іншае. Неважна. Карацей, у гэтае імгненне наша Уршулечка зразумела, што ўсё, дура, я дура. Навошта я улезла ў гэтае ўсё? Мне трэба адтуль, як ты сказала, лахі пад пахі і лататы цягу ўсё, што толькі можна з гэтага манастыру. Але як бы было позна, і таму трэба было прымаць лёс так, як он складаўся. Прынамсі цяпер. І што ж адбываецца далей? Ян Кірдзей Беронт разумее, што ўсё, ён жыць без гэтай жанчыны не можа. Яшчэ самы вялікі кайф гэтай кнігі ў апісаннях. Мы пагаворым трошкі пра стыль рамана пазней,
Але відаць, наколькі яго моцна закранула гэтая дзяўчына, таму што апісанні там і такія, як быццам бы ён быў галодны ў гэты момант, бо там з булачкай яе параўноўвае духмянай, з кім толькі не параўноўвае. І Да, ён конечно. вырашае... Настя з этого ўсяго запомніла толькі булачкі. Ладно, Ну і ты добра. каго што баліць? Я люблю Ну, можа, булачкі. хтосьці, акрамя булачак, у сваім жыцці нічога больш не бачыў. Ну, ладно, давай далей. Я сама салодкая булачка, так што не трэба тут. Дык вось. Ён вырашае пачаць камбінатарскія схемы, як разумны, спрабаваць выцягнуць Уршулю адтуль. І трэба сказаць, што ягоныя камбінатарскія схемы штосьці спрацоўвае, штосьці не спрацоўвае, але трэба аддаць даніну павагі Беронту. Гэта чалавек, который ніколі не будзе апускаць рукі. Калі не атрымоўваецца штосьці з першай спробы, ён ідзе цалкам да сваёй мэты. Ён убіў сабе ў галаву, што ягоная мэта гэта Уршуля. Прычым гэта, я сказаў вельмі моцна, бо у яго было трындос якое пачуццё. У яго былі жанчыны да гэтага, вельмі шмат жанчын, але тое, што гэта, ведаеш, такі рамантычны матыў, тое, што адбылося гэта каханне з першага позірку, ён зразумеў, што ўсё, гэта моя дзеўка, мне з ёй жыць навекі вечныя в горасці і в горасці. Мала яму было праблема ў жыцці, яшчэ дзеўка з манастыра на галаву звалілася. І, карацей, ён робіць усё, каб яе вызваліць з гэтага манастыра і, скажем так, ён спрабуе розныя шляхі, але гэты шлях, якім ён вызваляе гэтую Уршулю, ён аказаўся вельмі такі просты, банальны, скажем так, але ён ўсё ж такі страляе ў канцы. Настаятелька манастыра, трэба сказаць, што яна абсалютна не хоча адпускаць Уршулю. Чаму? Таму што Уршуля раскрыла вялікую таямніцу, которая цяпер яе трэба забіць, бо яна ведае зашмат. Так. Яна даведалася тую таямніцу, што у іх у манастыры адна монахіня, про которую ніхто нічога не ведае. Яна вельмі такая пабожная, вельмі такая простая, добрая, ўсё такое. Але яна з'явілася ў іх акурат у той час, калі казакі рабавалі Вільню. І яна там згубіла памяць, і яна ніхто не можа здагадацца, выведаць, хто ж яна такая. І акурат на абрадзе аблучану гэтая монахіня таксама там прысутнічала, і сярод гасцей яна пабачыла ўжо не Беронта, а гэтага немчыка, мужика, который прыюціў да сябе сямейства Нарвойшаў. І пабачыўшы ягоны твар, яна ўспомніла ўсё. Гэта аказалася гэтая былая жонка. І тады гэтая былая жонка немчыка, яна прыйшла да настаятелькі і кажа: «Всё, я ўспомніла, хто я такая, адпусці мяне». А настаятелька яе вырашыла не адпусціць. А чаму яна вырашыла не адпусціць? Там таксама быў нейкі замут. Вылеціў мяне з галавы, прабачце, але гэта вы ўсё даведаецеся, калі прачытаеце гэтую кніжку. І фішка ў тым, што Уршуля, яна аказалася сведкай усёй гэтай гісторыі. І настаятелька даведалася пра гэта, тое, што Уршуля таксама ведае. І гэта яшчэ адна гэтая цаглінка склалася ў той сцяне, чаму Уршуля павінна была застацца ў манастыры. Трэба сказаць, што Беронт і Казімір, яны спрабуюць некалькі разоў штосьці там наладзіць кантакты з Уршуляй, нейкія там лісты перадаваць. У канцы ўсё ж такі гэтая гісторыя завяршаецца тым, што Уршулю вызваляюць з манастыра, і, як і казаў, вельмі проста. Беронт падышоў да настаятелькі і заплаціў ей вялікія грошы, каб яна... Чаму яны не паспрабавалі гэта зрабіць адразу, банальна падысці? Хаця, можа быць, яны баяліся, што гэта зробіць яшчэ горш, у сэнсе, што яна абразіцца на такую прапанову і запрэ гэтую дзеўку яшчэ кудысьці глыбока, і тады яны зусім яе не достануць, і вырашылі нейкімі не такімі шляхамі. Вось, ва ўсім гэтым, ведаеш, хоць гэты такі банальны спосаб вызваліць Уршулю, ён... Гэта першы спосаб, пра які ты падумаеш там адразу. Даць грошай. Але аўтарка раскруціла ўсю гэтую гісторыю такім чынам, што ты нават не думаеш пра тое, што яе можна выкупіць. І калі выкуп адбываецца, для цябе гэта... Що так можна было? Так, що так можна, ахірэннае азарэнне. Ты такі сидзіш, класна. І тут, потому што яна першапачаткова падае гэтую задачу, такое даволі цяжкае для выканання, і потым, калі адбываецца такі катарсіс, мы ўсе такія ў экстазе. В сэнсе, а так все было просто.
І гісторыя першага тома заканчиваецца тым, што Уршуля со сваім маладым мужам едуць у вясельнае падарожжа, іх там на хуткую руку павянчалі, дзесьці там іх ужо пажанілі, таемна, нетаемна. Вось яны заязджаюць да уршуліных бацькоў, а потым едуць там далей, жывуць у Кракаве, яшчэ там у іншых гарадах. Ну, карацей, аб'язджаюць паў Еўропы. Але гэта не ўсё, чым заканчваецца першы том. Як я ўжо казала, кніжка пачынаецца са смерці і заканчваецца яна смерцю, і памірае чалавек, які, уласна, пісаў гэтую кнігу Сільварэрум. Гэта Ян Мацей Нарвойш, бацька гэтага сямейства, і таму першы том такой закальцоўваецца смерцю для персанажаў, для якіх ужо з дзяцінства смерць была чымсьці абсалютна натуральным, улічваючы, што ў тыя часы, мне здаецца, людзі наогул прасцей ставіліся да смерці за кошт таго, што адбываліся войны, адбываліся нейкія чума, іншыя хваробы, і людзі ўспрымалі смерць як нешта, ну вось, ну ёсць яна і ёсць. Ну, карацей, мы тут пераказалі ўжо сюжэт цалкам першага тома, і тут нам, магчыма, трэба спыніцца пакуль што на пераказе там таго, што адбываецца ў другім томе. Трэба, мне здаецца, расказаць аб тым, што гэта за кніжка і як яна напісаная. Вось ты ўжо казала пра тое, што гэта лепей пазіцыянаваць як сямейную сагу. І гэта сапраўды так, гэта вельмі крутая гісторыя адной сям'і. Ты не адразу гэта з першай старонкі, з першай, я не ведаю, з першай паловы кніжкі разумееш, але потым, калі вось складаецца адно да другога, і гэта тое, што мне падабаецца, як гэта напісана менавіта. Гэта ці можна гэта назваць гістарычным раманам, хутчэй за ўсё не. Гэта ўсё ж таки больш адносіцца да сямейнай сагі. Але тут варта сказаць, як гэта напісана менавіта псіхалагізм у гэтай кніжцы. Тое, што герой перад тым, як штосьці зробіць, які-небудзь такі рашучы крок, перад гэтым яшчэ будзе вельмі доўгая перадгісторыя, будзе распісаныя увесь шлях думак гэтага героя, як он там, грубо кажучы, ад 10гадовага ўзросту, што яго вяло, да там, калі яму там споўнілася 18 гадоў, што яго вяло, каб ён там на скрыжаванні свайго лёсу зрабіў такі-то і такі-то выбар. То бок усе вось гэтыя паводзіны герою, у іх ёсць нейкая свая падводка і ёсць нейкае сваё абгрунтаванне. І гэтае абгрунтаванне настолькі класна псіхалагічна прапісанае, што, ты чытаеш, адарвацца не можаш. Пагатоў, сама аўтарка, яна абрала такі метад пісьма, у яе вельмі даўгія сказы, і у адзін сказ вось мне заўсёды было прыкольна чытаць гэтую кніжку з таго плана расшыфроўваць сказы, што ў гэтым сказе самае галоўнае, ад чаго чапляе, вось гэтая галоўная думка ў гэтым сказе, там, грубо кажучы, галоўны дзейнік і выказнік у гэтым сказе, на которые вось чапляюцца ўсе астатнія даданыя члены сказа, усе даданыя складаныя сказы. І вось гэта ўсё тое, што ты апісаў, гэта называецца барочнай кампазіцыяй. Тут варта згадаць тое, што я ўжо казала, што аўтарка гісторык, і яна акурат гісторык, які спецыялізуецца на эпосе барока. І я чытала яе інтэрв'ю, паколькі яна неверагодна папулярная. Яна не гісторык, яна доктар мастацтвазнаўства. Доктар мастацтвазнаўства, дакладней, але яна гістарычна разбіраецца ў гэтай эпосе, і яна давала вельмі шмат інтэрв'ю польскім СМІ, розным польскім літаратурным парталам, паколькі гэта сага стала неверагодна папулярнай у Польшчы таксама. Таму што, яны... А іх цалкам пераклалі ўжо, ці не? Так, усе 4 часткі, прычым ужо даволі даўно, і з такімі ж вокладкамі, як і арыгінальнае выданне, як і беларускае. Таму, калі гэтая кніга выходзіла, перакладалася, актыўна аўтарку запрашалі пагаварыць паўсюль, і яна акурат расказала пра тое, што ідэя гэтай кнігі ў яе нарадзілася, калі яна была ў Варшаве. Яна пісала доктарскую дысертацыю пра такога чалавека, якога звалі Даніэль Шульц,
гэта прыдворны мастак дынастыі вазаў. Яна гэтага чалавека называе такім польскім аналагам Рубенса. То бок вось маляваў ён у падобным стылі, і ён, гэты Даніэль, ён не належаў ні да якой мастацкай гільдыі, ні да якога там мастацкага цэху, то бок ён быў такім самім па сабе, ён быў проста прыдворным мастаком, ён шмат падарожнічаў, пры гэтым ён быў дыпламатам, і ён прывозіў у Польшчу вось пасля гэтых падарожжаў, наглядзеўшыся на на мастацтва іншых краінаў, на іншыя ўзоры мастацтва, ён прывозіў вось гэтыя нейкія сучасныя веянні тэндэнцыі ў Польшчу. Ён быў вельмі цікавай асобай, і вось яна пісала доктарскую на гэтую тэму, і цэлымі днямі праседжваючы ў архіве старажытным польскім, яна чытала нейкія там лісты, дзённікі той эпохі, і вось гэтыя матэрыялы для яе аказаліся настолькі цікавымі і захапляльнымі, што яна вырашыла, што з гэтага ўсяго, пафантазіраваўшы, можна прыдумаць цудоўны раман, і вось праз нейкі час яна нарэшце знайшла ў сабе сілы для таго, каб напісаць твор на гэтую тэму, і яна напісала вось такі твор. Прытым, яна яго сама пазіцыянуе, ў прынцыпе, як гістарычны, таму што ў адным з інтэрв'ю я чытала у яе польская журналістка, ці журналіст, не памятаю, спыталі пра тое, ці варта наогул у наш час пісаць гістарычныя раманы. Ці мае гэта нейкі сэнс? Навошта вось вы напісалі гістарычны раман? І аўтарка класна напісала, што для чаго пісалі творы падобнага кшталту ва ўсе эпохі? Для таго, каб людзі маглі зірнуць у мінулае на свае карані. То бок, у эпоху адраджэння еўрапейцы цікавіліся антычнасцю і вельмі актыўна яе эксплуатавалі. У 19 стагоддзі людзі цікавіліся сярэднявеччам. І яе, як вось даследчыцу, цікавіць барока, таму што гэта такая вельмі кантрасная эпоха, і ёй вельмі падабаецца прасочваць, як чалавек прайшоў эвалюцыю ад часоў барока да нашага часу. Яна лічыць, што менавіта ў эпоху барока зарадзіўся, як это назваць, так зарадзіўся, сучасны чалавек вось сфарміраваўся менавіта ў эпоху барока. Яна бачыць непасрэдныя паралелі з нашым часам, таму яе кніга пра тыя часы, напісаная ў такім барочным стылі, пры гэтым неверагодна сучасная. І таму не чытаецца як нейкі там складаны гістарычны раман. Яна вельмі шмат там расказвала пра самі стылі, і вось я магу сказаць, што калі ты чытаеш вось гэтыя неверагодна доўгія сказы, дарэчы, яшчэ адна страшная штука, да якой трэба падрыхтаваць чытача, гэта тое, што ў гэтай кнізе няма дыялогаў. У ёй няма дыялогаў, у ёй вельмі доўгія абзацы, доўгія сказы, але зноў жа гэта тое, што абсалютна не павінна вас палохаць, таму што гэта акурат такі даніна павагі эпосе барока, таму што барока гэта акурат той жанр, які любіць адначасова пышнасць, шматслоўе і велягорыстасць. Велягорыстасць, дэталізаванасць. Вось, і тут трэба сказаць, што ты фішку пачынаеш секчы дзесьці на 10-й старонкі. На старонцы. На 11-й старонцы ты гэтую фішку прымаеш. На 12-й старонцы ты без гэтай фішкі ўжо не можаш жыць. Абсолютно згодная, таму што барока заўжды любіць нейкі лішак, нейкую вялікую колькасць чагосьці, шмат дэталяў. Рэальна не чытайце гэтую кнігу галоднымі. Там, па-першае, апісанне ежы, а па-другое, там столькі апісанняў, як я ўжо казала пра булачку, там вельмі шмат апісанняў звязаных з ежай. Напрыклад, калі жанчыну там апісваюць вось гэтымі словамі, што яна духмяная булачка, вельмі шмат нейкіх падзей, вобразаў, усяго гэтага, і вось гэта робіцца спецыяльна, каб мы атрымалі нейкае такое нават трошкі ўспрыманне перагружанасці гэтага свету, але не ўспрымаецца як штосьці негатыўнае. Так, я калі чытаў яе, вось гэтыя два тамы, у мяне заўсёды я насалоджваўся спісамі, которые заўсёды там падаюцца. Аднародныя члены сказа, там, грубо кажучы, там ехалі, там па нарады ехалі нейкія калёсы, на гэтых калёсах нагружана было тое, і ты там чытаеш спісам, што было. Там па вуліцах ішлі людзі такія, і гэта чытаецца вельмі здорава, без ніякага маралізатарства. Я не стамляўся гэта чытаць. Мне было вельмі класна. Бо там кожнае слово як быццам бы да месца, і ты разумееш, што таму яно так гладка і чытаецца, што калі адно слово прыбраць, то все капец. І мне вось падаецца, што галоўны плюс гэтага твора палягае акурат у тым, што
кніжку пісаў не гісторык. Вось я таму табе вось гэта казаў. Ну так. Бо калі б гэтую кніжку пісаў бы гісторык, я падазраю, што яна б скацілася ў нейкае такое якое-нибудь там падрабязнае паданне, падаванне Там вось было гэтых жнівень канкрэтных нейкіх падзей, вось такое 1655. вось, каб там, ведаеш, Захопы, там спусташэнні. вось грубо кажучы, там у жніўні нейкі казак там засёк нейкага там іншага чувака. І аўтар просто прыдумляе, вядома, там нейкі герою, і ён гэтых герояў падводзіць акурат пад вось гэту дату, каб паказаць, як там Казімір нейкі глядзеў, як там ссекаюць галаву. Ну, гэта я утрырую, вось такое. Але тут для аўтаркі абсалютна неважныя вось гэтыя гістарычныя падзеі. Яна паказвае эпоху. Так, яна цалкам разбіраецца ў тым, хто каго піхнуў, хто паваліўся. Гэта я зноў утрырую, так, у 17 стагоддзі. Але для яе важна паказаць, як людзі жылі ў гэты час. І гэта нерэальна крута, гэта нерэальна здорава. Тое, як яна распісвае ў самым пачатку, як Ян Мацей Нарвойш разбіваў вось гэты сад свой, разбіваў вось гэты парк, што ён там рабіў, адкуль ён што завозіў, гэта неймаверна цікава чытаць, як ён там калыпаўся ў тых градках. І гэта акурат тое, што звычайнага чытача зацягвае. І ў канцы у цябе заўсёды астаецца адчуванне, што ты прачытаў ахірэнна складаны твор, ахірэнна здораўскі твор, але табе адначасова з тым, табе гэты твор складаны, напісаны вось велягурыста. Вось мы спачатку расказваем пра адно, потым пра другое, потым пра трэцяе, потым зноў вяртаемся да першага, і то ўсё такімі вельмі прыгожымі хвалістымі сказамі туды-сюды. Гэта вельмі цяжка для тваёй увагі, для тваёй канцэнтрацыі, асабліва там на пачатку, калі ты яшчэ не разумееш, што гэта за твор перад табой. Але табе, як звычайнаму чалавеку, вельмі у пэўны момант, там на 12-й старонцы, як я казаў, ты пагаджаешся на гэтыя правілы, табе вельмі становіцца прыемна гэта чытаць, вельмі табе робіцца прыемна, што з табой аўтар робіць, што ён твае вось гэтую увагу, што ён яе скіроўвае туды-сюды назад, і ты ад вось гэтага складанасці, у якую увязвае цябе аўтар, ты рэальна адчуваеш вельмі вялікае задавальненне. І кніжку сапраўды не складана чытаць. Я б не сказала, што гэта нейкая цяжкая праца, як з восенню патрыярха Маркеса. Таксама можам сабе ўявіць кніга, у якой няма дыялогаў, у якой там і сказаў на ўсю кнігу няшмат, але разам з тым Маркес чытаецца цяжэй. Таму што у Маркеса не было такой мэты, не ведаю, весяліць чытача. А Крысціна Сабаляўскайце, мне падаецца, пісала гэтую кнігу акурат з такой мэтай, каб мы добра правялі час, нягледзячы на складаныя тэмы, складаныя гістарычныя эпохі, якія яна апісвае, але каб нам было проста добра. Але разам з тым, ведаеш, яна як бы такое ненавязлівае павучанне цябе, яна зацягвае цябе, табе нерэальна цікава ў гэта ўсё даведацца, дазнацца. І у мяне знаёмая дзяўчына, яна сама літоўка, кандыдат філалагічных навук. Калі я казаў, што вось я буду чытаць зараз вось вашу Сільвер Рэрум, яна такая: і ты туды. Яна кажа, у нас вось... Для іх гэта такая будзённасць уже, так? Не тое, што будзённасць, яна кажу, у нас вось уся вось гэтае, гэта меркаванне аднаго асобнага чалавека. У нас увесь наш вось гэты навуковы свет, яны ненавідзяць Сільву Рэрум, таму што за Сільвай Рэрума цяпер не бачна іншыя рэальна крутыя творы, рэальна там, ведаеш, тыя, которые штосьці там прыносяць новае ў літаратуру, бо па сутнасці, ведаеш, Сабаляўскайце яна прынесла ў літоўскую літаратуру вось гэты барочны велягурысты раман. Магчыма, ён быў, але гэта такі вось вельмі яскравы прыклад, вельмі яскравы помнік вось гэтаму барочнаму раману. Тое, што можна было... шмат ведаем пра літоўскую літаратуру, насамрэч. Ну так, тое, што можна пачытаць раней, можа ў перакладах, можа там у іншых літаратурах, але гэта ўсё, скажем так, было, а гэта вось сучасны такі барочны раман. Вось, а тое, што, ведаеш, тое, што было б вельмі цікава даследаваць, тое, што там, ведаеш, новыя які-небудзь там, я не ведаю, новыя плыні, ўсё астатняе. Вось гэта, як сказала вось гэта мая знаёміца, вось гэта
Менавіта пра Сільву Рэрам яно задвигаецца некуды на задні план і яны не робяцца такім, ведаеш, цікавымі больш шырокаму чытачу. Это калі просто ёй паказваў тое, што ў мяне вось Сільва Рэрам, і побач паказваюць гэты любыя косці, которые таксама пераклад з літоўскай. Яна сказала: любыя косці, топчык, класна, здораўская кніжка. Сільва Рэрам, ну, блин, не. То бок Сільва Рэрам у іх успрымаецца нейкай такой папсой. Гэта я Можна кажу сказаць пра вось такую вось, сярод там навукоўцаў, літаратуразнаўцаў. Але, паўтарусь, а гэта нам, вось шараговым меркаванне чытачам? аднаго чалавека. Не, Вось. так, я Але разумею. я з вялікім задавальненнем гэтыя два тамы прачытаў. Вось. І тут мы пераходзім да другой часткі, у якой падзеі ўжо адбываюцца ў 18 стагоддзі, у самым пачатку 18 стагоддзя. Перад намі іншая гістарычная падзея, і зараз я раскажу табе смешны жарт. Прайшло колькі там 30 гадоў альбо 50 гадоў пасля ўсяго? 1666 год, калі я не памыляюся, нас чакаў у пачатку першай кнігі, бо я запомніла, таму што такая прыгожая лічба. А другі том 1707 год пачынаецца, калі я не памыляюся. І зараз будзе смешная гісторыя для тых, хто прачытаў гэтыя кнігі. Я думаю, што хаця калі вы на гэтым моманце падкаста, хутчэй за ўсё вы прачыталі, або просто вы так любіце гэты падкаст, што гатовыя слухаць усё, нават не чытаючы. Літаральна некалькі дзён таму да нас у кнігаўку зайшоў наведнік, які спытаў, ці ёсць другі том Сільва Рэрам. Ну, я думаю, мабыць, першы ён ужо прачытаў, раз прыйшоў купіць другі. Я іду даставаць яму са склада другі том, і ён кажа: а пакажыце таксама і першы. Я думаю, гучыць гэта вельмі дзіўна, таму што ты што, першы не чытаў, навошта ты прыйшоў па другі? Я вынесла яму 2 тамы. Ён паклаў іх проста на стале перад сабой, не гартаючы, не разглядаючы, ён там, па-мойму, анатацыю пачытаў і кажа: там жа у другой пра вайну, у першай жа там больш пра сям'ю, вось гэта вось усё. Я кажу: так, як бы першая гэта больш гісторыя адной сям'і, а ў другой там ужо прыходзяць шведы, але гэта ўсё яшчэ гісторыя гэтай сям'і. Ён кажа: я тады толькі другую вазьму. І я думаю, няўжо ён думае, што там усё як у Талстога вайна і мір. Часткі мы чыталі, вось мы літаральна учора гэта абмяркоўвалі, што ты чытаеш часткі, якія пра вайну, потым ты прапускаеш усе гэтыя непатрэбныя апісанні, а потым это так нібыта хлопчыкі так чыталі вайну і мір, а потым зноў чытаеш пра вайну. Я думаю, але ж Сільва Рэрам не падобная да вайны і міра. Там няма такога, што ёсць штосьці, што ты чытаеш, тым больш там няма апісання ваенных падзей такіх. То бок гэты чалавек не ведае, чаго ён пазбаўляе сябе, чытаючы толькі другую частку. Я наогул пасля першай, пачынаючы другую, я не разумела спачатку, што адбываецца, таму што хто гэтыя новыя людзі, увялі новых персанажаў, і ты пачынаеш, як Сярожа, браць паперку і запісваць сабе там, як завуць каго і хто каму кім даводзіцца. Я думаю, што гутарка вядзецца менавіта пра дзяцей вось галоўных герояў, а потом хоба-хоба праз 50 старонак выяўляецца, што гэта не дзеці, гэта ўжо унукі. Унукі, так. І ты такі: окей, значыць, гэтых мы закрэсліваем. Гэта крыху там ступенькай, прыступкай ніжэй будзе. Вось, і ты пачынаеш там круціць: а дзе вось гэтае, што з гэтымі здарылася? Так, і мяне рэальна першыя старонкі другой часткі я злавалася, таму што я такая: я хачу пра Уршулю даведацца, я хачу даведацца, што ў іх там з Біронтам, і я абсалютна ўпэўненая, што ўсё будзе развівацца вельмі лагічна. Мы скончылі першы том тым, што яны нарэшце вызвалілі з палону Уршулю, з палону гэтага царства Божага. І ўсё, і зараз перад намі будуць паўставаць падзеі таго, як яны будуюць свой быт і гэтак далей. А тут хопана, і тут нейкія новыя людзі, і ты такі: боже мой, што адбываецца, хто гэтыя людзі, і пакажыце мне папярэдніх персанажаў. Так, табе хочацца чытаць менавіта пра тое, пра лёс Уршулі, як у іх там склалася, што і як. А табе паказваюць абсалютна іншых людзей, і аўтарка вельмі крута і зрабіла асноўнай вось інтрыгай вось гэтай кніжкі. Яна будзе табе падрабязна распісваць усё, што вось адбываецца канкрэтна вось з гэтымі людзьмі, як быццам бы Уршулі на свеце і не было, вось такім чынам. І ты такі: дайце мне вось гэта, дайце мне гэта, Уршулю, іхных дзяцей ці штосьці там такое. А яна не спыняецца, там расказвае пра унукаў, тыры-пыры, ўсё так, такое. Так, а ў цябе уводзяцца новыя 2 персанажы: Ян Ізідор Нарвойш і Ганна Кацярына, жонка ягоная.
Так, Ян Ізыдар гэта сын Казіміра, который аказаўся геем, вось, і ягоная жонка. Вось, у яго там быў адзін сын, і вось пра яго вось акурат і расказваецца. І тое, што, паўтарусь, лёс Уршулі, ты такі думаеш, блин, що ж вы мне рассказываете про гэтых, про То бок гэта ў Кацярыну гэтай і кнізе Яна яна ўжо Ізыра? старая будзе, так? І Ты ты разумееш? потым і ты такі на пэўны момант уже такі, ладно, добра, будзем чытаць пра Ганну Кацярына і пра Яну Ізыдара. Ты прыкіпаеш ужо да гэтых герояў, там все нормально, ты пачынаеш за іх перажываць, і толькі ведаеш, на самом канцы аўтарка вяртае цябе назад да Уршулі, да яйнага вось гэтага лёсу, Да вось яе акурат тое, в'етнамскіх што- флэшбэкаў. Да, вось акурат тое, што табе хацелася прачытаць. І гэта, Мельконскіх. ведаеш, і гэта такія класныя каго штуку правярнула, калі такі, да, клас. Яна, канешне, цягнула гэтую гуму, цягнула, і такі выцягнула. Вельмі здорава. Ну, і мы Асноўная бачым. інтрыга вось была, ну, ведаеш, Ці пакажуць нам э, Уршулю ці не? ведаеш, там просто другі том, ён пачынаецца з тых старонак, што горад Вільня перажыў чуму. Ці Іх штосьці там спачатку было? яны разрабавалі іх разрабавалі шведы, потым на іх чума навальваецца, потым голад, неўраджай і проста як быццам бы усе пакуты І- адначасова. І аўтарка так пункцірна паказвае, што дзе ў якой частцы горада адбываецца, і як бы так міжволі яна расказвае, што там, як гэта, маёнтак вось гэтых Мельконты. Біронтаў. Біронтаў. Ну, там двор Біронтаў у Вільні, і там за тоўстымі дзвярыма сядзіць Уршуля, а з того боку дзвярэй сядзіць Біронт, там, который скалечаны хваробай, і яны плачуць, а Уршуля ўжо больш ніколі яму не адчыніць дзверы. І ты такі, твою ж мать, што ж у іх адбылося? І табе абсалютна не расказваецца вось гэта ўсё на працягу ўсёй кніжцы. Гэта толькі, вось, як ты сказала, мельконскія флэшбэкі, але аўтарка вось гэту інтрыгу трымае да самага канца, і яна ідзе далей. Ты разумееш толькі ў самым канцы, што гэта Біронт, гэта не той Біронт, пра которого ўсе падумалі. Так. Таму што Вось, тут што маецца- проста можна, реально трэба, ребята, записывайте, адкрыйце, не ведаю, тэлефоне нататкі ці паперку і малюйце сабе, хто каму радавод. Малюйце радавод Нарвойшаў, Біронтаў і іншых персонажаў. Так, Вось. праўда, будзе лягчэй. Але мы пойдзем услед за аўтаркай і абсалютна не будзем расказваць вам пра Уршулю зараз. Не, таму што ў нас ёсць Ганна Кацярына, якая у мельконтах, і трошачкі аўтарка нам дапамагае, яна там трошачкі нейкімі такімі каротенькімі паўнамёкамі пра тое, што там было раней, каб мы, вось ведаеш, гэта прывіуслі в серыяле, што было ў папярэдніх серыях, кароткі змест. Для таго, каб мы ўвайшлі ў тое, што вось будзе адбывацца, што яна будзе апісваць вось менавіта цяпер. Яна там Апісвае- партрэты разглядае, Уршулю бачыць на партрэце. я Апісвае яна акурат тое, што зараз на тэрыторыі Вялікага княства Вялікага Літоўска, княства Рэчы Паспалітай, вядзецца вайна са шведамі. І шведы тут прыйшлі, разбураюць усё і ўсё такое. І вядома, вось гэта маладая сям'я, Ян Ізыдар і Ганна Кацярына. У іх нарадзілася малая дачка Тэафіля. Неяк у іх сямейнае жыццё не складаецца, але Ян Ізыдар, ён разумее, што як бы трэба жонку як бы куды-небудзь прыладзіць, куды-небудзь адвесці ў больш-менш бяспечнае месца, і ён вырашае яе адвесці ў мельконты, вось гэты свой родавы маёнтак, дзе ягоны бацька высаджваў вось гэтыя бясконцыя паркі і сады, і ён яе там пакідае, а сам з'язджае ваяваць На са вайну. шведамі. Так. І ён яшчэ На не вайну. ведае, на што ён яе там Вось. пакінуў. Ён ваюе са шведамі, а у гэтым маёнтку акурат прыходзяць самі шведы, нейкі атрад шведаў, колькі іх там чалавек 16 ці 20, ну штосьці каля таго. А там жывуць людзі, у которых няма ні зброі, усе мужыкі пайшлі на вайну, ну ім нічога не застаецца, як прыняць ось гэтых Прыняць, шведаў. так.
А шведы там таксама, як аўтарка распісвае ўсю вось гэту псіхалагізм, пачынаючы яшчэ ад шведскіх зямель, і вось адзін з вось гэтых галоўных правадыроў таго шведскага атраду расказваецца ягоны лёс акурат з ягонага там нараджэння, што ён там тварыў у Швецыі, як ён трапіў на гэтую вайну, як ён апынуўся акурат на гэтых тэрыторыях. І там таксама чыста псіхалагічна вельмі як меркантыльна расказваецца, чаму менавіта вось гэты шведскі атрад вырашыў зазімаваць на гэтым маёнтку. І Працягваеце цікава, вы, што Настачка? на вокладцы другога тому, калі вы звярнулі ўвагу, там все вокладкі вельмі спецыфічныя, і на першым томе мы бачым, мне здаецца, такую адсылачку да Казіміра і Уршулі. Тут такія абдымаюцца два, не ведаю, як іх назваць. А вось другі том, на вокладцы другога тому такая шкілет у кароне з касой, такая смерць у кароне. Гэта каралева смерці з віленскага касцёла святых Пётра і Паўлы на Антокалю. Цікава, што мне абсалютна не падабаюцца гэтыя вокладкі. Яны, праўда, яны, ну, я не ведаю, як сказаць. Я разумею, што можа быць сімвалічна і ўсё, але неяк вот не ляжыць у мяне да іх душа. І Хочацца, ведаеш, каб яны там трошкі як-небудзь там стылізавалі, неяк там. Так, я, вядома, прымаю тое, што яны там выбралі вось фатаграфіі вось гэтых элементаў нейкіх храмаў, але хочацца, каб там, ведаеш, яны былі ўпісаны ў нейкі там больш прадуманы канцэпт. Вось. Але, ну, як ёсць, так і ёсць. Так, ну і вось гэта такі сімвал чумы, гэтая каралева смерці. Ну, кніжку судзіць па вокладцы, але мы вас заклікаем да таго, што калі вам гэтая вокладка не спадабалася, дайце ёй другі шанец. Так. Вось, і вы не будзеце расчараваны. Мы спыніліся на тым, што спыніліся таксама і шведы ў мельконтах. І галоўны швед таксама з вельмі прыгожым шведскім іменем і прозвішчам, якое мы, канешне ж, не памятаем. Тут же вядзецца пра сям'ю, але швед не адносіцца да сям'і. Ён вырашыў тое, што, нашаму атраду трэба дзесьці зазімаваць. Мы ж гэтую зіму не перажывём. А каб зазімаваць, нам трэба быць трошкі больш-менш нармальнымі, то бок не секчы налева і направа шаблямі, а банальна жыць з гэтымі людзьмі. Ну, не дзіўна, што мы не запомнілі гэта імя, бо яго завуць Туре Тибелиус Магнусон. Во-во, абсолютно не дзіўна. З лацінскай мовай штосьці такое. Ну. І яны спыніліся кватараваць на гэтым маёнтку. І галоўны вось гэты Гай Юліец, я прамайшы забыў. Ты вось назвала імя і прозвішча, я і забыў адразу у наступную секунду. На нейкі там дырэктар Ікеі. Ну, дырэктар Ікеі, ага. Вось гэты вось швед з лацінскім іменем, ён паклаў вока на жонку Яна Ізыдара, на Ганну Кацярыну. А Ганна Кацярына так трошкі пяшчотна да яе ставіўся, ён там выказваўся пра тое, што вельмі дзіўна, гэтая жанчына не ведае маёй мовы, але як быццам бы ўсё разумее, і нейкі канект у іх ставіўся. І паводзіцца вельмі па-шляхетнаму. Яна ведае, што такое этыкет, яна ведае, дзе калі трэба куды глянуць, ну такое ўсё. А трэба сказаць, што ў Ганны Кацярыны ейнае сямейнае жыццё не склалася з Янам Ізыдарам ну ніяк. Ні ў плане муж-жонка, ні ў плане стасункаў там на кухні, ні ў спальні, абсалютна нідзе. Ну, неяк вось, ну, яны выконвалі вось гэты, як сужэнскі долг, як бы нарадзілася ў іх дачушка Тэафіля, і як бы, ну і ўсё, больш нам нічога не трэба. Ну, і Ганна Кацярына не сумавала з нагоды таго, што муж дзесьці там на вайне. Не пераймалася. І ў яе вось такі вось досвед сямейнага жыцця не вельмі, і яна такая думае, ну, магчыма, усе так і жывуць, ну, ладно, і я таксама пажыву, можа, так і трэба, асабліва ў той спальні, на тым ложку, што адбываецца. І тут у ейным жыцці, у ейную спальню неяк так зайшоў вось гэты швед. Гарачы швед.
гарачы. Ці нардычны, я не ведаю. Нардычна. І як бы і ён яе раскруціў на большыя пачуцці, на большыя эмоцыі, скажем так. І яна зразумела, што ага, аказваецца, у жыцці у сямейным штосьці можа ісці і па-іншаму. І ўся вось гэтая зіма, которая там адбываецца між імі, растаплівае лёды і ўсё такое. І пад канец, калі ўжо вясна надыходзіць, Ганна Кацярына нават гатовая, як спяваюцца ва ўсіх вось гэтых рускіх песнях, «Позови меня с собой, я приду сквозь злые ночи». І забірай мяне скорей, увазі за 100 марэй. За 100 марэй. Яна ўжо гатовая кінуць усё, і мельконты, і дачку, і свайго законнага мужика, калі толькі яе забераць вось гэты таямнічы швед з лацінскім прозвішчам. Але швед, вядома, у яго свае карыслівыя меркантыльныя планы, ён разумее, што яму трэба вярнуцца ў сваё войска. Вось, і ён, як бы, мілая моя сонейка лясное, заставайся, тут нашыя шляхі разыходзяцца, ты сабе, я сабе. Я известны матрос, я люблю матросіць. Вось. І як бы ў гэты момант Ганна Кацярына разумее, блин, ах ты ж падла, так не даставайся ты нікаму. І яна звяртаецца да слугі сябра сям'і, которага і завуць Ян Жаўнір усе. І Ян Жаўнір разам з Байстручонкам, Ян Анконт, которага завуць. Чым это все Яны? Ну, таму што гэта як его завуць, фамільнае імя. Гэта пазашлюбны сын Яна Ізыдара, і яны вось Яналіс, Ян Жаўнір і Ян Байстручонак, яны парышалі вось гэтае пытанне разам з Ганнай Кацярынай. Яны траванулі, карацей, увесь вось гэты атрад шведаў, а Жаўнір і Байстручонак пазбавіліся ад трупу, утапілі ў возеры, у которым некалі купаўся Ян Мацей со сваёй жонкай. Як романтычна. Вось. Як романтычна. Прычым, тое, што мне спадабалася, як аўтарка уводзіць новых герояў. Калі яна ўвяла вось гэтыя героі Яна Жаўнера, который, аказваецца, сябар сям'і, так? Ён слуга і адначасова сябар сям'і. Я адразу не зразумеў, што вось гэта акурат той герой, которага калісьці мы сустракалі ў першым томе, у самым пачатку. У самым пачатку вось гэтыя два дзіцёнкі яшчэ, которые кота раскапывалі, яны раскапывалі яго разам з Янеліс Старвідаў. І там адбылася паміж Уршуляй і вось гэтым Янеліс адбылася вельмі такая прыкрая гісторыя для самого вось гэтага Янеліса. Мальчык убачыў дзяўчынку, і хлопчык воспламенел ён там у першым томе таксама апісваецца аднароднымі членамі сказу. Да Уршулі. А Уршуля, убачыўшы, што у хлопчыка з'явіўся бугарок, яна з яго пасмяялася. І пасмяялася вельмі жорстка з ім абышлася. Ну, дзеці даволі жорстка. Так, што ён не мог ёй дараваць. І потым у другім томе з'яўляецца вось гэты Ян Жаўнір. І такі, ну ладно, окей, ты прымаеш. Я не ведаю, можа, я неуважліва чытаў, але вось дзесьці потым, калі яны патапілі ўсіх, і у мяне ўключылась у галаве, ё-маё, дык гэта вось акурат вось гэты Яняліс і ёсць, у которага была вялікая жарсць, у которага быў бугарок, плаўкі з бугарком, у которага былі. А далей мы пераскокваем да Яна Ізыдара, который ваюе са шведамі. У гэтым таксама адбываецца свая гісторыя. Яго вельмі моцна паранілі, але дзякуючы там доктару яго паспелі вылечыць. Яго вылечылі вельмі так класна на той час. Яго паранілі прама з пісталета. Там таксама была такая гісторыя, звязаная з жанчынай. Карацей, падстрэлілі яго, а доктар яму уклаў у грудзі металічную пласціну. Ён да канца сваёй жыцця жыў з вось гэтай металічнай пласцінай, і ў яго па грудзях можна было пастукаць і пачуць вось гэта менавіта удар па металу. Вось гэта ўсё апісваецца на шматлікіх старонках, я проста гэта ўсё акрэсліў некалькімі сказамі. Ян Ізыдар вяртаецца ў Мельконты, вяртаецца да сваёй жонкі, да дачкі, і ў іх сямейнае жыццё зноў не складаецца. Абсалютна не складаецца, яны неяк там спрабуюць наладзіць свой побыт, але нічога не выходзіць. І тут на сцэну зноў
вяртаецца наша дарагая і любимая Уршуля, которая на гэты час, гэта Уршуля, которую выкупалі з манастыра, а ў гэты час гэтай Уршулі ўжо яна старая парахнеча, ёй не памятаю колькі там гадоў, 80 ці колькі. Яна хворая на рак. Там таксама гэты эпізод, который адбываецца той, што доктар даведваецца, габрэйскі доктар, трэба сказаць, даведваецца, дыягнастуе гэты рак, разумее, што ёй засталося жыць не вельмі шмат, ён ей пра гэта гаворыць, і яна разумее, што ейны род з Беронтам не працягваецца, нікога не засталося. Яна разумее, ўжо такая, ведаеш, старая, умудраная досведам бабка, што ёй трэба гэты род неяк працягнуць. У яе зрабілась, яна паспрабавала гэта ўсё сублімаваць, бо тады акурат панавала чума ў Вільні, і яна, ведаеш, стары розум, ён такі творыць вельмі дзіўныя гісторыі, яна апранаецца ва ўсё чорную, вельмі пышную, раскошную сукенку, і яна выходзіць на вуліцы, як такая сабе чорная панна. Чорная смерць. Чорная смерць, і яна сабірае дзяцей. Яна сабрала іх вельмі, тыя дзеці, которые засталіся без бацькоў, чые бацькі памёрлі загінулі ад чумы, але у гэтых дзяцей ужо, я не ведаю, іх нейкі імунітэт супраць чумы выпрацаваўся, можна так казаць, не можна, але вось яны выжылі з чумы, але яны зараз могуць згінуць ад голаду. І вось яна гэтых дзяцей падбірае і вядзе ў свой двор, у свой вось гэты радавое гнездо. І там я не памятаю, колькі на дзяцей тых сабрала, але ў пэўны момант яна разумее, што ўсё ж такі кроў не абдурыш, трэба зразумець, што адбываецца з тваім родам, з тваімі, унукамі і праўнукамі, і калі штосьці адбываецца дрэннае, трэба з гэтым дапамагчы. І яна вырашае ехаць у Мельконте. Яна прыязджае вось акурат у той момант, калі там прыязджае таксама і ейны пляменнік Ян Ізыдар. Яна бачыць, што гісторыя не вельмі прыгожая, тое, што род можа загінуць, бо з дзяцей толькі адна Тэафіля застаецца, которая абсалютна нікому не патрэбная. І вось гэтая хітрая бабка, яна прыдумляе такі сабе ход. Яна піша завяшчанне. Завяшчанне, правильно? Тэстамент яна піша, у якім прапісвае, што ўсе ейныя грошы, которые дасталіся ад Беронта мы памятаем, быў багаты, як мы памятаем, тахірышча, баблішча. Як Гаррі Поттер, які адкрыў сваё сховішча ў банку Грінвіч. Вось я не хацеў, гэта абы што, ладно. І карацей, яна піша тэстамент, згодна з якім Ян Ізыдар атрымлівае і Ганна Кацярына атрымліваюць усе гэтыя грошы толькі ў тым выпадку, калі яны народзяць, увага, 5 сыноў. І вось круціце, як хочаце. І вось гэтая хітрая бабулька... І тут павінна быць карцінка, дзе 2 сабачкі набліжаюцца фігуркамі. І там напісана «Пладзіцес і размнажайцес». Не, там напісана імя грэцкага бога Ібіцес. І яна хітрая баба, яна ўсё падладжвае. Там, ведаеш, у Ганны Кацярыны абсалютна было ніякага жадання з гэтым Янам Ізыдарам весці далей. Яна казала яму Ізыдар. Абсалютна не было ніякай цікавасці весці далейшае жыццё з гэтым чалавекам. Пагатоў яна зноў у яе была вось гэта ПТСР-ачка пасля шведа. Яна сама забіла. Але вось гэтая старая бабулька, яна падладзіла так, што Ганна Кацярына паглядзела на свайго законнага мужика іншымі вачыма і такая, а чаму б і не? І гісторыя Яна Ізыдара і Ганны Кацярыны сканчаецца акурат на тым, што яны ўсё ў іх у спальні нармальна, і яны выязджаюць, куды яны? У нейкае новае сваё падарожжа. А старуха Уршуля застаецца ў Мельконтах дажываць свой цяпер ужо кароткі век. Нагадаю, што яна хворая на рак. І ейная гісторыя таксама заканчваецца ў Мельконтах і заканчваецца вельмі прыгожа. Этот Ян Тарвіт, который в плавках з бугарком. Вось так мы запаміналі персонажаў. А што ж зробіш? Ён вельмі шмат зрабіў для гэтага
роду, для гэтай сям'і. Трэба сказаць, што ён шмат дзе выручаў вось гэтага Яна Ізыдара, шмат у чым таксама дапамагаў Казіміру, калі той прыязджаў, наязджаў у Мельконте. І ён у адзін з вечароў падышоў да Уршулі, которая сядзела акурат на беразе возера, глядзела ўсё, насалоджвалася жыццём прыродай. І ён падышоў да яе з нейкім, я не памятаю, пытаннем, з нейкім там прызнаннем, што вось я для цябе, для твайго рода зрабіў дахірышча. І Уршуля, як сапраўдная міленіялка, павярнулася да яго і сказала: а цябе пра гэта, дарагі мой Яняліс, ніхто не прасіў. Знакамітыя міленіялы 16 стагоддзя, ой, 17. І проста я разумею вось гэтага Яна, канешне, ён дастаў тады пісталет і нахер застрэліў вось гэтую жанчынку, которая яго выбесіла ў гэтым сваім вось. І цябе пра гэта ніхто не прасіў. Пяшчотныя, імпульсіўныя. Ну класна, нармальна вось. Ну і ён застрэліў і яе, і здаецца, сам застрэліўся. І на гэтым сканчаецца другі том. І трэба сказаць, што менавіта смерцю Уршулі і зацыкліваецца ўся вось гэтая гісторыя. І два вось гэтыя тамы менавіта таму і варта разглядаць як гісторыя аднаго чалавека, Уршулі менавіта. І цяпер я баюся, што ў трэцяй кнізе нас чакае старая Ганна Кацярына. Ці можа нават... А ты пачынала, не пачынала яшчэ чытаць? Я нават не пачынала яшчэ трэцюю частку, так што я не ведаю, што мяне чакае. Я прачытаў ужо трэцюю частку. Не расказвай мне, калі ласка. Не, не буду расказваць, што упасі Гасподзь. І мне вельмі падабаецца, што акурат уся вось гэтая эпапея пачынаецца са смерцю кота, з вось гэтым таксама вельмі эмацыйным эпізодам паміж Янам Плаўкі з бугарком і Уршуляй. І таксама сканчаецца смерцю, і таксама гэта ўсё зацыкліваецца гісторыяй таго ж Яна з той жа Уршуляй. Як бы пра гэта можна казаць вельмі шмат, і пра гэта можна нават напісаць вельмі шмат якіх-небудзь такіх літаратуразнаўчых работ, але чыста па-бытавушнаму гэта таксама можна шмат дзе і шмат з кім абмеркаваць. Гэта вось акурат тое, пра што вось ведаеш, у нас на працы мы калі садзімся абедам, там чалавек, который дачытаў другі том, паварочваецца: блин, я дачытаў, і мы пачынаем гэта ўсё абмяркоўваць. І прычым ты, хто не прачытаў, вы на абед не пускаеце, мне здаецца, у ваш кружок. Мы гэта абмяркоўваем так, каб не праспойлераць тым людзям, которые таму што яны толькі не трэба спойлераў. І мы такія, ведаеш, дзесьці нейкімі там недамаўлянкамі. А вось гэта так, блин, класна, што гэта закончылось вот менавіта так, з вось гэтым. А той Ян жаўнер, а ты думаў, кім ён акажацца? Не, нават ніякай ідэі не было, просто вось, да. Ну класна, што ў вас сфарміраваўся кніжны клуб, спантанны. Кніжны клуб, вось тое, што Сільварэрум аб'ядноўвае людзей. Так, класна тое, што вось гэтую кніжку, я кажу, 5 чалавек ці нават 6 ужо паспела прачытаць, і што, ведаеш, вочы гараць, усе хочуць там хутчэй прачытаць наступную, а ведаеш, і кніжкі мае, і я такі кажу, перада мной сябе паводзіць. Перада мной ніхто чытаць не будзе. Ну так, але гэта, праўда, тая кніжка, якую класна абмяркоўваць у кніжным клубе, таму што шмат персанажаў са сваімі гісторыямі, са сваімі характарамі, на якіх таксама можна бамбіць. Пабамбіць на Уршулю, якая вырашыла, што яна самая разумная ў сваім узросце і вырашыла, што пойдзе ў манастыр. Там пабамбіць яшчэ на кагось. Ну, то бок шмат персанажаў, шмат розных лёсаў, шмат вось гэтых хітраспляценняў лёсу. Персанажы, яны як жывыя, яны такія неадназначныя. Вось раскрываецца тое, пра што мы не расказалі, вось гэтае сямейнае жыццё Уршулі і Яна Кірдзея Беронта. Тое, што вось мы расказвалі ў самым пачатку другой кніжкі, калі вось Уршуля сядзіць з аднаго боку, а з другой сядзіць Беронт. Аказваецца, што гэта быў не той Беронт, это, аказваецца, ейны малодшы сын. Уршуля пасварылася са сваім мужиком, і так здарылася, што яны разышліся на пэўны час, і мужик памёр, Ян Беронт. І Уршуля, даведаўшыся пра гэта, яна ўсё астатняе жыццё, яна вельмі пра тое шкадавала, што яны ўсё ж такі, так, это на эмоцыях было так, там была, здаецца, таксама жанчына нейкая замешаная, але
ну з кім не бывае пагатоў у кім у 18 стагоддзі. Але вось як яна з гэтым навучылася жыць, як яна вось навучылася прыняць сваю вось гэту вельмі вельмі вялікую памылку. Далей як яна навучылася прыняць ці навучылася таксама пытанне прыняць той лад жыцця, які вёў ейны малодшы сын. Вось, который таксама быў ну, вельмі такая цікавая постаць, про которага ведаеш ён не паўстае перад намі як паўнавартасны герой, ад імя которага вось ідзе апавяданне, але ўсё адно ты нават за яго перажываеш. Там вельмі шмат чаго ёсць абмеркаваць, што мы і рабілі гэтыя некалькі гадзін. Прынамсі дзве вось гэтыя часткі для мяне сталі вельмі такім крутым чытвом. Я ўжо чакаю, калі на працы ўсе ўрэшце дачытаюць, каб падвесці гэтыя кніжкі чытаць маёй маме, бо я ўпэўнены, яна будзе таксама ў захапленні ад гэтых... А потым ты прыедзеш, і яна табе такая... там паўслабодкі ўжо. Ах, гэта ж Лаферында! На-на-на! Так, і будзе у вас яшчэ і слабодскі кніжны клуб. Ну, гэта такая кніжка, которую хочется дачытаць до конца, которую не хочется... Рэдка такое здараецца. Ну, ведаеш, з цяперашнімі сучаснымі кніжкамі такое, як бы, гэта вельмі камплементарнае выказванне. У гэтую кніжку вельмі лёгка ўвайсці, вельмі легче ў плынь аповеду гэтай кніжкі, і з яе не хочацца выходзіць. І за кошт таго, што там акурат вось няма дыялогаў, табе няма на чым спыніцца такім. Ты вымушаны чытаць далей. Аўтарка стварае ўражанне, што ты чытаеш штосьці вельмі вялікае, штосьці вельмі знакавае. Так, там вельмі шмат розных гістарызму. Яна расказвае пра эпоху, але яна расказвае, як это сказаць, вельмі такой граматным суадносіннем сучаснай мовы і прывязання ўсіх тых рэалій, у которых жывуць героі. Ты, ну, не ведаю, табе лёгка гэта ўсё прыняць, табе вельмі лёгка як-то увайсці ў скуру гэтых герояў, жыць іхнымі перажываннямі і неяк заўзець за іх, перажываць за тое, каб там у Уршуле ўрэшце ўсё атрымалася, каб атрымалася ўсё там у іншых герояў. Гэта, канешне, вялікае майстэрства Крысціны Сабаўляскайце. Ну і давай уже скажам пра тое, што ўсё гэта было б тым ліку немагчымым без майстэрства Сергея Шупа, які гэта ўсё зрабіў па-беларуску. Ну, пра гэта я казаў у самым пачатку. Ну, але дадаткова трэба яшчэ раз падзякаваць за тое, што, па-першае, мы адкрылі для сябе гэты твор, бо, як я казала, што мы насамрэч, ну, не шмат ведаем пра літоўскую літаратуру, але вось, акурат, дзякуючы перакладам Сергея Шупа і дзякуючы тым кнігам, якія выходзяць у выдавецтве Фляумбаум, мы даведваемся трошкі больш пра літоўскую літаратуру, прычым з розных бакоў, як штосьці такое, ну, назовём гэта класічным, як Сільварэрум, так і штосьці больш эксперыментальнае, як любыя косці, якія ты тут уже згадваў, я яшчэ не чытала, але прачытаўшы анатацыю, я падазраю, што там будзе штосьці гарачае. Таму Сергей Шупа зноў наш герой, чарговы намінант на прэмію Шэрмана. Ну, як ёсць, як ёсць. Не паспрачайся. Ну і таксама дзякую Яўгену, які зрабіў магчымым гэта ўсё сёння. І дзякую вам, слухачы. Я спадзяюся, што мы не расчаравалі. Я спадзяюся, што тое, што вы сёння паслухалі, прымусіць вас кінуць усё, бегчы чытаць гэтыя два тамы і потым прачытаць. Я спадзяюся, што ўсе, хто нас слухае, ўжо даўным-даўно гэта ўсё прачытаў і такі сядзіць з такім тварам камня і такі: што яны мне тут расказваюць, я ўсё гэта ведаю. Я вельмі спадзяюся, што нашы слухачы гэтым разам нас апярэдзілі. Ведаеш, у нас усе вось гэтыя выпускі, которые мы робім а не гужаўскі, яны сканчаюцца у асноўным з такіх highly recommendation. Вось, і тут акрамя кніжкі славацкага пісьменніка. Пачынаю ўжо ўспамінаць. Я гэта даўно пахараніў. Я забыла, як яна называецца. А яна дастае гэта як тога кота. Нататкі ў плыні часу я ўспомніла. Ну,
агату. Таму І чытаем то сільварэрум далей і мне б хацелася скончыць таксама эпізодам, які адбыўся сёння у кнігарні, калі да нас зайшоў наведнік, які там разглядаючы кніжкі, ён спытаў, што цікавага сучаснай беларускай літаратуры можна пачытаць. Я яму прапанавала Бахарэвіча і Вежнавец, і ён, узяўшы ў рукі кнігу Вежнавец, заявіў мне: я считаю, женщина не может написать хорошую книгу. На что я ему сказала, что як бы адзіная беларуская нобелеўская лаўрэатка жанчына, і ён сказал: да, точно, і купіў кнігу Бахарэвіча. Вось, але Крысціна Сабаляўскайце чарговы доказ таго, што жанчына, што няма ніякай розніцы, жанчына ці мужчына, все мы Ну, людзі. ведаеш, у параўнанні, мне здаецца, з гэтым мужиком я все-таки не такі Вообще не сексіст абсалютна, Сярожа. Ты профемініст нават, я б сказала так, у параўнанні з гэтым мужиком. Так што чытайце жанчын, чытайце мужчын. Ты ж абвінавачвала мяне ў самым пачатку в мізаганіі, І бачыш, мізагініі. закальцавалася ўсё тым, што ты насамрэч не такі Ты дрэнны прямо, чалавек. блин, паўтараеш судьбу, лёс Уршулі, матка боска. Не дай бажэ, не дай бажэ. Дзякую, што сёння былі з намі. Мы на гэтым развітваемся і сустрэнемся з вами ў наступным выпуску «Какая Гош». Мы прыйдзем з працягам. Ну а з чытачамі, слухачамі я сустрэнуся яшчэ трошкі раней у наступным выпуску, у якім я вам раскажу пра тое, ці магчыма пасябраваць з камнем і што з гэтага можа выйсці. Ну, вельмі шмат абяцанняў ты, канешне, наабяцала. Я ўпэўнены, што ні цяпер хера давядзецца цябе не выконваць. атрымаецца. Ха-ха-ха! Мы зноў вярнуліся да таго, з чаго пачалі, да Сярожавай мізагініі.